Моя хорошая, держи тебе в школу. Я думаю, что он тебе будет удобно, потому что здесь ортопедическая спинка. Да? Вот. Что смогли наши ребята, наши волонтеры для тебя, чтобы порадовать, чтобы ты не просто так пошла в школу с красивым портфелем, с красивой одеждой. Напярэдадні навучальнага года ў Лунінецкім раённым аддзяленні Беларускага Чырвонага Крыжа шумна і шматлюдна. Сюды, у арганізацыю, што ва ўсе часы аб'ядноўвала толькі самых міласердных і чулых, з'язджаюцца тыя жыхары Лунінеччыны, што ў сілу пэўных абставін не змаглі яшчэ набыць школьныя прыналежнасці. Я из Вилуты. Мы сюда приходим редко, но вещи здесь очень хорошие. Ну, там две-три рубашки, кофточка, брюки. Так потихоньку все, всего по чуть-чуть. Мы с Микошевич. Ну, нам подсказали, что есть такая помощь. Приехали сюда первый раз. Ну, выбрал костюм школьный, туфли выбрал школьные, ну, шапочку на зиму. Сваю лепту ў дабрачынную справу ўносяць і ўдзельнікі атрада «Юны валанцёр». У нас сейчас идет такая глобальная акция «Собери ребенка в школу». Ну, собираем сейчас школьные принадлежности, там, тетрадки, ручки, стерки, циркули, ну, что надо для школы. Дапамагаюць не толькі з набыццём школьных прыналежнасцяў. Так как у нас, ну, ребенок с ограниченными возможностями, вот, Татьяна Александровна нам помогает в различных, ну, реабилитационных, ну, средствах, так как вот костыли, ходунки, коляска, ну, помогает, ну, чем может. На сегодняшний день у нас оказана помощь более 100 семьям многодетным. На сегодняшний день было посещено более 12 людей лежачих, которые мы обслуживаем на дому непосредственно. Дальше выполнен план добровольной членской взносы пожертвований, потому что доводится до каждой районной организации на 65%. То есть это не так большой, но все-таки стараемся и нужно. Дайсці да кожнага, хто мае патрэбу, і дапамагчы — агульная мэта. Гуманнасць і непрадузятасць, адзінства і універсальнасць — гэта тыя прынцыпы, якімі кіруецца Чырвоны Крыж. Марыя Кобец, Кацярына Страха, Аляксандр Дзьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».